Пасля феадальнай раздробленасці 11-12 стагоддзяў у многіх краінах Еўропы ад сярэдзіны 13 стагоддзя прыблізна пачаўся адваротны працэс аб'яднаўчы. Узнікалі новыя цэнтры сілы, якія павольна у цяжкай канкурэнцыі з вялікай цяжкасцю далучалі навакольныя землі, аб'ядноўвалі краіну. У Польшы значныя поспехі ў адраджэнні польскага каралеўства зрабіў Владзіслаў Лакетак, які ў 1320 годзе ў Кракаве каранаваўся на польскага караля. Беларускія землі в адзіным дзяржаўным арганізме аб'ядноўвала Вялікае княства Літоўскае. Эту справу пачаў яшчэ Міндаўг, які аб'яднаў разам Літву і Русь, працягнуў Гедымін, вельмі моцна пасунулі, амаль закончылі Альгерд і Кейстут і ўрэшце давяршыў Вітаўт далучэннем Смаленшчыны. Вялікая заслуга ў справе аб'яднання належыць вялікаму князю Гедыміну, які надаў дынаміку гэтаму працэсу, прычым з выкарыстаннем выключна мірных дыпламатычных сродкаў. Галоўным было тое, што жыхары пасобных беларускіх княстваў самыя былі не супраць далучыцца да Літвы, блізкай, роднаснай, моцнай дзяржавы дзеля спакою і абароны ў цяжкія часы. На паўднёвым усходзе усталявалася новая страшная сіла – Залатая Арда, якая не супраць была падпарадкаваць і землі Беларусі, апошнюю частку, незалежную частку усходнеславянскага свету. Не дала рады адбіцца ад татараў нават самая моцная дзяржава Русі на той час – Галіцка-Валынскае княства, якое ў 1258 годзе прызнала ўладу Залатой Арды. У Беларусі Гедымін не меў цяжкасцей, дзе дамовай, дзе пра шлюб дзяцей, вось як Альгерда з віцебскай княжной, ён сабраў у Вялікім княстве Літоўскім большасць беларускіх земляў. З-за мірнага характару гэтага працэсу ён астаўся незаўважаным суседнімі летапісцамі і храністамі, якія больш пісалі пра войны, а ўласныя летапісы не захаваліся. Пра рэальныя памеры дзяржавы Гедыміна гісторыкі даведаліся толькі з ягонага тэстаменту, пераказанага летапісцам вялікіх князёў літоўскіх, тэстаменту гэтага вялікага князя ці караля Літвы і Русі, які ён называў сябе ў лацінамоўных дакументах. У часы Гедыміна да Вялікага княства Літоўскага належалі сама Літва, Русь, это Полацчына, Віцебшчына на правах шырокай аўтаноміі, Менская земля, Тураўская, Пінская, Берасцейская і Падляшша. Незалежнай заставалася адно Смаленшчына, вялікае моцнае княства, якое вяло уласную палітыку. Ягоныя ўладары нават прынялі тытул вялікіх князёў. Справу Гедыміна працягнулі сыны Альгерд і Кейстут. Яны ўзмацнілі ліцвінскі плацдарм у паўночнай Смаленшчыне, у Таропецкай, Рэўскай землях і таксама добра акроілі Смаленскае княства з трох бакоў – з захаду, з поўначы, поўдня, уключылі ў Літву Пасожжа, Мсціслаўскае княства і Бранскую зямлю. Смаленскія князі імкнуліся захаваць незалежнасць і для гэтага праводзілі палітыку лавіравання паміж Літвой і Масквой, пераходзілі то на адзін, то на другі бок. Але логіка гістарычнага працэсу няўхільна ўцягвала Смаленшчыну ў арбіту Вялікага княства Літоўскага, якое упэўнена набірала сілу. Пасля перамогі літвінаў над татарамі ў 1362 годзе далучэння агромністых украінскіх земляў, уваход Смаленшчыны ў Вялікае княства Літоўскае быў толькі справай часу. Яе рэалізаваў вялікі князь Вітаўт Кейстутавіч у 1395 годзе. Ён нібы пайшоў паход на татараў, затрымаўся каля Смаленска, запрасіў да сябе мясцовых князёў і баяраў, каб вырашыць іх спрэчкі, тыя сабраліся акрамя аднаго, ён усіх схапіў у няволю і пасадзіў у Смаленску свайго намесніка. Справа аб'яднання Беларусі была завершаная, залаты век Беларусі ўвайшоў у вышэйшую фазу.